З 1 сакавіка адбылося павышэнне тарыфаў на аплату жыллёва-камунальных паслуг, якое было перанесена зімой. У цэлым яны вырастуць на 0,5 базавай велічыні. Гэта 22 рублі 50 копеек. Цэны на газ павялічацца крыху больш, чым на 7%, каля 90 копеек. За карыстанне электраэнергіяй плацёж вырасце на 3 рублі. Тарыфы на цеплаэнергію павялічацца з 1 чэрвеня. Акрамя таго, у краіне стане больш тавараў з QR-кодамі. Яны з'явяцца на безалкагольных напоях і соках, а таксама на посудамыйных машынах, электрачайніках, мульціварках, тэлевізарах. Гэта робіцца, каб узмацніць кантроль за абарачэннем тавараў. Школьнікі змогуць праверыць сябе на 3-м этапе рэпетыцыйнага тэсціравання. Пробныя выпрабаванні стартавалі 1 сакавіка і працягнуцца па 30 красавіка. Добрыя навіны для бацькоў, якія хочуць вярнуцца да працы раней заканчэння дэкрэтнага адпачынку. У кожным раёне з'явяцца групы для дзяцей да 2 гадоў. Такое новаўвядзенне прадыктавана запытам грамадства.